Каю! Купер супраць кота. Мяу, мяу, мяу. Не драпайся! Не досить. Дзеці, мне здаецца, кату патрэбны ўласны ложак. Навошта? Ён спіць, дзе захоча. Так, дзе захоча. Ён бы і ў ложку з цвікоў заснуў. Ау! Ложак з цвікоў зараз будзе! Я думаў пра нешта больш зручнае. О, каціная ляжанка! Чакайце, спадару кату трэба нешта мякенькае. Кладзіся, спадар кот. Яму падабаецца, які міленькі. Адкуль ты ўзяла коўдру? Знайшла ў каробцы спадабутку ў тваёй шафе за шыльдай. Не чапай, мілі, я сур'ёзна. Вось твоя коўдрачка. Салодкіх сноў, куперчык. Вярні маю коўдру! Пакінь яго ў спакоі. Пусці! Куп, мы ж выкінулі тваю дзіцячую коўдру, калі ты пайшоў у садок. А я вярнуў коўдру, калі прыйшоў з садка. А ў мяне быў стрэс. Ты ўжо дарослы, Куп. Яна брудная і... Трэба памыць, пакуль суседзі скардзіцца не пачалі. Мяккія рыбныя кавалачкі. Каты ведаюць, чаго хочуць і ўмеюць гэта папрасіць. Чаго? Чаго ты хочаш? Ведаю, ведаю. Яму патрэбна коўдрачка. Вось. Нарэшце ціха. А што цяпер яму трэба? О, прабач, спадар кот. Забыла напоўніць тваю міску. Бёртан бургер! Больш корму? Клубок. Коты абажаюць клубкі, так? Кацінай мяты? Ён замаўчаў. Алло? Так, ведаю. Прабачце. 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 Ведаю. Даруйце, калі ласка.
Зараз гэта ліхоце скончыцца. Я купіў кату новы галасавы нашыйнік «Корректор». О, крутая ідэя! Жорсткай любов'ю да жорсткіх коцікаў 9000 вольтаў навучаць дысцыпліне. Кот Про 9000. Хе-хе. Мы хочам выхаваць кота, а не засмажыць. Нашыйнік для гэтага. Наденьце гадаванцу нашыйнік «Корректор» і выхоўвайце яго лагодна, але цвёрда. Вось. І пераключым на рэжым кота. Не-не, солоденький, такія паводзіны непрымальныя. Помаўчы. Добры котик. А можна яму яшчэ некалькі вольтаў? Для пэўнасці. Выхаваны котик размаўляе толькі, калі яго спытаюць. І не перадражнівай мяне! Не шипі! Ты чуў яе? Не шипі. Ну вось, добры котик. Я сказала не шипеть, хулиган, бо я помою твой рот з мылом. Не чапай мяне, дзікун! Моя зашпілька моцная. Я не маю выбору. Чуў? Табе не пазбавіцца ад нашыйніка. Развітвайся з коўдрачкай. Ха, нават і не думай. Досить, я сказала, перестань. Мне не падабаецца гэты гук. Не казачы. Выхаваныя хлопчыкі не храпуць. Што? Куп, спозніся ў школу. О, не, я праспаў. Паспяшайся, бо спознішся. Не еш так хутка. Жуй павольна. Ты нешта сказала? Я пытаю, ці ты нешта сказала? Тата, гэта ты? Не размаўляй з набітым ротам. Добра. Ідзі, не бяжы. Ты нешта сказала? Не горбіся. Сядзі роўна. Хочаш нешта сказаць, Куп? Ну, адкажы даме. Што? Нашыйнік? Замаўчы. Зараз пойдзеш да дырэктара. Слухайся настаўніцу. Нават калі некампетэнтнасць прымушае яе хавацца за аўтарытэтам кіраўніцтва. Малады чалавек, яшчэ слова і застанешся пасля заняткаў. Але... Ніякіх але. У цябе непрыемнасці. Так, з мяне досыць. Калі вам смешна, то ўсе застаняцеся пасля заняткаў. Гэта не я. А зараз лепш уцякаць. Я не дазваляла ісці. А ты умееш ладзіць з аднакласнікамі? Ты! Усё таму, што ты забраў маю коўдру! Ну, давай! Ён толькі таго і чакае. Які моцны кідок, удар у сонечнае спляценне. Нават прыёмы з каратэ. У вас брудная бойка.
шановне спадарства, гэта бітва стагоддзя. Аддай коўдру! Я вольны! Моя коўдрачка! Што тут робіцца? Кот начапіў мне нашыйнік, усе пагналіся за мной, а я не мог яго зняць? Напэўна, недзе ўпаў. Проста пайду ў свой пакой, бо я пакараны, так? Дакладна. Вось твой стары нашыйнік, спадар кот. Больш нават ты не слухай, што кажа мой агідны брат. Больш ніякага голасу. Ніхто не будзе ездзіць табе па вушах. Гэй, спі ў маім ложку, раскажу табе шмат цікавага, набяром маршмэлаў, а потым... О, выдатнае месца для такога дарагога нашыйніка. Хто заўгодна можа падабраць мяне? Калі ласка, устрымайся ад паядання мэблі. Ён столькі яе пагрыз. Не чашыся, можаш занесці інфекцыю. І я так кажу. Не аблізвай усё наўкол, гэта не гігіенічна. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварон Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімовых, Яўгену Барановскаму, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку, Андрэю Захарэвічу і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!